Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекавярні «Вечерній Віцебс». Всім добрий вечір. Привітання, Ваня. Вітаю так само. Сьогодні вельми цудовна нагода, з якою ми зустрікаємося ось тут у телекавярні. Так, і буде шмат гостей. Так, сьогодні 35 год. Ну не сьогодні. У гэтым годзе, так. Сёлета 35 год моему любимому театру, гэта беларускі тэатр «Лялька». І мы вырашылі, конечно ж, запросіць у студыю артыстаў, і не толькі, з лялькамі, каб павіншаваць. Але спачатку давай паглядзім нешта. А што гэта будзе, трэба патлумачыць, каб не спужаць, каб не спужаць. Што лялька змянілася ну, вы уже ж да усе разумееце, непазнавальнасці. калі свята лялькі, юбілей, то гэта будзе капуснік. Так. І вось урывачак з капусніка, і зараз паглядзяць нашы гледачы. А што там было, ну, ўжо патлумачаць нашы госці. Так і зробім, пачынаем. Что, браток, может, дай биток? Давай. О! Ага. Ты что? Ага. Тихо. Сэмплы, ёсики небу там. Руля минор. Так, давай. Йо. 2-0-2-1. Ага. Ну, начинай биржи, а? Чего? Ты блондин. Ну, а ты лысый, что тебе? Ёсть у меня волосы направи. Ага. У свете шматеатров были мы не одним. Расскажем вам про ляльку у городе одним. Будинок не вяешки, крыльцо и в окно. Проходы те прозвахту, у актеров все равно. А то по съемке игры хотели вертолет. Но, як сказал наш Виктор, никто нас не поймет. А Виктор дядька смелый, герой он у нас. Про всех спектаклей ставить, охотите провод. Так вот, чего пошло все, танцорочки зашлись. И Маханькову борзом у другу влюблялись. А потом дядя Юра, Франкова все зовут. А далее по списку мы сочетаем дух. Рихтер, Олег, Пуртиловская, Саша, Кальянов, Дялис, Ковалева, Маша, Морозова, Марина, Миша, Клепчук, Валера, Графсевницкий, Наташа, Хайду, Ямницкая, Даша, Ганна, Степанец, Мартынова, Лариса. И это не конец. Маханькова, Ольга, Юра, Франков, Абрамович, Надя, Саша Маханьков, Воля Холоземная, Макарский Алексей, я Евген Гусев и Токраш Сергей. Ну, вось такі нечаканы для мяне рэпчык. Лялька змянілася. Фармат лялькі памяняўся. Але, ну, каб патлумачыць гэта ўсё, я думаю, што мы прадставім усё ж такі нашых гасцей. Пачнем, як там Макарскі спеваў, а Віктор дзядзька смелы. Мастацкі кіраўнік беларускага тэатра «Лялька» Віктор Ігнатович Клімчук. Добрый вечар. Добрый вечер. Михась Клімчук, рэжысёр-пастаноўшчык. Вольга Лазебная нарэшце прыйшла, змагла до нас у студыю. Маша Ковалева і Олег Рихтер. Усё гэта тэатр «Лялька». Віншуем, да? Спачатку павіншуем, напэўна. Віншуем са святам, таму што, ну, гэта ўсё ж такі прыгожая лічба. І, конечно, мы можам запытацца, конечно, бліжэйшыя планы на 35 год. Ну, яшчэ рана, трэба паразмаўляць пра тое, што было. Так. Мы побачили відэа з капусніка, так, які выладзілі сваімі сіламі. Для мяне трэба патлумачыць, што гэта такое, таму што я ніколі, напрыклад, ніколі ў сваім жыцці... Ні КВНшчык, ні... Не. Я вось не прысутнічаў на такіх мерапрыемствах, і хто-небудзь вось зараз мне патлумачыць, вось што адбываецца, што дазволена рабіць вось у такім фармаце. Все дозволяется. Все можно? Конечно. 18 плюс. Ну да, конечно, это такая, знаете, вот мастацкая самодеятельность у профессийном театре. Когда каждый актер робит некий номер, есть некая идея, якая связывает эти номеры, и вот это все робится. Это
вельмі цікава, і гэта вельмі самае галоўнае, што гэта на один раз. Это вот прыйшло і сышло, і яго няма. І таму дазваляецца ўсё, так? Таму Да. што гэтага ніколі не будзе ў рэпертуары, гэтага ніколі не будзе на сцэне. Не павінна быць, таму што матэрыяльная частка, она же падбіраецца з розных спектаклей. Лялькі падбіраюцца, робяцца костюмы звычайна можа, для гэтага нумара, ці лялька, ці там нешта. А так, все гэта іншае, все гэта па-іншаму. І акцёр, ну, што, напрыклад, ён не сыграў, напрыклад, у спектаклях, можа, тут. Вот у нас там монтировщик сцены, вот. А, вот это браток дай біток. Да, Гэта Егор. І ён дае. Гэта Егор Михайловскі. Егор, да, гэта ён робіць выдатна, ён гэтым займаецца, як мы даведаліся ўжо 11 гадоў. Таму нам было вельмі дзіўна, калі ён пачаў гэта рабіць, і гэта было проста, ну, сур'ёзна, прафесійна зроблена. І зараз будзеце выкарыстоўваць яго ўжо ў спектаклі. А вось у такога мерапрыемства рэжысёр ёсць? Хто-небудзь, хто гэта кіруе? Ці кожны робіць свой нейкі ўнёсак? І Не, вось ну, вот так складаецца. Міша говорить. Так, Віктор Ігнатович тут уже все переклапав на моцтве. Міша, Маша. Міша, Маша, Маша, Міша. Хто з вас? Не знаю, кто. И я считаю, что это все делали вместе. Как бы я не могу сказать, что там я или кто-то. Ну все равно ж ёсць нехта завадатар Ён такі. зараз хлусіць, напэўна. Таму што, ну, калі там Сказаў бацька, праходзіць сыну. нумар, да, мы яго разбіраем і кажам, вот гэта можа, і ці тут вот, ну, як у нас, вот это вот к мечте, калі быў гэты нумар. Я казав, няма препятствий у вас, нікуди ён не ідзе, няма мэты, куды вы ідзёце? Вот зрабіце, каб ён, гэта было вельмі, ну так, люди плакали з гэтага нумара, хаця мы ніколі не думалі, што люди будуць плакаць. Калі чалавек ідзе, праваливаецца, потым збіраецца, потым зноў ідзе. І там много таких нумароў былі. На самой справе, калі я глядзеў, гэта вот ужо гатовы. Ну, я разумею, што лялька – это філасофія. Это адразу. Драматычны тэатр – гэта, ну, іншае. Это іншае. Чалавек стаіць і стаіць, лялька выйшла, зрабіла рухи туды, сюды, музыку дали, все. Люди многие плакали на этом вот капустнику. Ну, я хотел бы додать, что Виктор Игнатович дополнить, потому что нам дали задачу такую. Ну, робите нумары. Тому свобода была, кто спевал, хто рабіў лялек, хто браў лялек са спектаклей іншых і рабіў асобны нумар. Не до спектакля, а просто лялька со спектакля, но яна нарабіла невялічкія нумары. І што цікава ў гэтых нумарах невялічкіх 3-5 хвілін, ну гэта цэлая філасофія, нейкі нумар, гэта жыццё чалавека ці за ўсё жыццё. У 5 хвілін трэба ўкласці. І вось у кожнага былі нумары, былі музычныя нумары, спявалі. Для гэтага поўны, хто хоча, Ну, які там проста можна- нумар. Все, што хочаш. Можна як і Так. падурачыцца, Потым мы збіраліся, ну і праглядалі. Віктор Ігнатович, усе глядзелі нумары і казалі, ну гэта пойдзе, гэта нейкія былі папраўкі, нейкія, ну можа так, нейкія не пайшлі нумары, можа потым пойдуць, ну у гэту канцэпцыю нашага капустніка. І, канешне, вялікая адказнасць трэба дадаць, у сябе ўзяў адказнасць Міша, таму што, ну я не рэжысёр, но ўсё ж такі адказны, таму што вось гэтыя паміж нумарамі, сцэпкі, рэкламы, як хто заходзіць, то тэхнічныя рэпетыцыі. Гэта вялікая праца, якая мы былі зранку да вечара, сядзелі, акрамя таго, што ішлі спектаклі, трэба было яшчэ гэта рэпетировать, все удакладняць, і не адзін раз мы збіраліся, гэта галоўная боль і для ўсіх, асабліва для Мішы, калі трэба было гэта ўсе звязкі рабіць. Ну все равно можна сказаць, што гэта любімы канцэрт артыстаў. Да, конечно. Ну, трэба адчуць, вот калі яны адчулі глядача, яны толькі зразумелі, што яны зрабілі. Вот толькі тады яны сабе сказалі, да, гэта выдатна. Калі глядач, як іх успрымаў, крычалі браво, смеялись. І правда, вот наш глядач, я просто вельмі здзівіўся. Вот тое, што мы, вот, напрыклад, думалі пра тое, як гэта, які пачуцці выкліча гэты, вот, напрыклад, образ, яны гэта вот успрымалі. І вот лялечныя нумары, которые, я кажу, філасофскія,
ну просто отбивали долони. Это просто смеяться или так само. Мы ж так само даем, например, его номер, и он так старика робит. И тут же некий вот выходит там Макарский спевають, как бы это было вот одно выше, одно другое, третє. Это не зусім може такий капустник, як кажуть, кожен номер нешта робить, нешта там, некий гумор. А это такі канцэрт, дзе і людзі пасмяюцца, і сур'ёзныя нумары паглядзяць. Ну, гэта такі мерапрыемства такое. І для нас такія, кажуць, катарсіс атрымалі таго, што людзі прыйшлі, гэта ўспрынялі здорава. Ну, А ёсць некае такое спаборніцтва паміж акцёрамі, паміж групамі, якія рыхтуюць, хто лепш, хто А як же? А як же? Коли б этого не было, Усе б актера не зрабілі было. так. Не, нема. Віктор Ігнатович, конечно. Подробязні з гэтага месца, Віктор Ігнатович. Не, ну что подробять? Ну, кожен хоче, ну, як кажуть, по-чоловіче випіндритися. Ну, чому тут так? Той хоче показати от номер. Наприклад, от, цудовний номер був у Маханькової, він не отримався в довгий час. Я з нею говорив, що їй тлумачив навіть, що вона там повинна тут, про що це. Вона другий раз сама. Ну, номер отримався вельми добрий. А ми його побачимо криху пазней. Да. У нас є От мене фрагмент. здивила, наприклад, Зімніцька, яка просто взяла пісню Арлекіної. Цудовно зробили, цудовно. І він менш, вроді як не капустний номер, як такий, ну, він йшов туди, він просто був видатний. Вона видатно співала, видатно виходили наші молоді люди, актери здорові, танчили, маски здимали. Цудовно було. А ось адрозніваецца тое, што рыхтуюць маладыя ад таго, што рыхтуюць Старая школа. старая школа лялькі. Вось Ты просто будешь бояться, гэты больше так вот Справа, я отчуваешь. не згаджуся з Віктором Ігнатовичем, тому що у нас були номери, де ми брали, ну, як 6 чоловік танцювали, ну, не було розниці, молоді, просто треба було заразити ідею, що вот так отримається. Вось на ўзроўні ідэі, вось, ну я думаю, што зараз можа Маша падключыцца. Як вось дасягнуць гэтага паразумення так з акцёрамі, які ўжо ну даўным-даўно ў гэтым тэатры, ну амаль ужо 35 год. яны могуць сказаць, мы яго Так, пачыналі. Ну-ка, а вот прыйшлі тут, ну. Слухайте, ну ёсць нейкія маленькія праблемы, але гэты ну гэты Ну канцэрт, сыходзяць людзі спраз гэта. Так жестко. ну не жорстка, мы гэта неяк аб'ядноўвае нас. Мы все роўна, ты прыслухоўваешся, ну што ён тут хоча. Цяжка ў нейкія моманты, такой, я хачу ты гэтак, а ён хоча гэтак. А ён можа, ён 35 год тут проработаў, а ты тут усяго там 5. Цяжка, але ну ты все Ну, роўна. это было, Маша, спочатку тяжко, а потом, потім, коли уже пошло, то Ну оно пошло. так, і добра Ну, а атрымліваецца. ўжо варыянтаў вже Да. нема. Ну так, ўжо Треба з'яўляецца. робить. Ты пачынаеш чуць, цябе пачынаюць чуць, ужо паважаць. Пачынаеце адзін аднаго і выходзіць вельмі добра. Вы ведаеце, гэта вельмі добры вопыт для ўсяго калектыва. Ну вось гэтая лічба 35, вось Маша, як прадстаўніца моладзі, да? Зусім такой маладой папуліяда артысту. 35, яна важная лічба, ну і 35 і 35, там до 50 ўжо засталося. Ой, не, вельмі важна, мы заўсёды ўзгадваем гісторыю, робім кліпы вось гэтыя і глядзім і вучымся, гэта вельмі цікава глядзець гэтыя з 80-х гэтыя відэа, ты такой, ого, А хто ого. это? Это Рихтер? Да ладно! Вось. Мы будзем шчырымі, мы яшчэ не нарадзіліся. Ну так, Хто? А, вы так. Пра цябе я уже... У 92-м годзе нехто ўжо прыходзіў у гэты тэатр, я толькі нарадзілася. Тое ж Гэта самае. зусім. Не, вельмі цікава. Ты глядзіш, яны маладыя, ты такой, о, дык яны таксама былі такія маладыя. Дядя Юра не заўжды быў такі дядя Не Юра. заўжды такія вусы былі сядыя. Не, гісторыя гэта вельмі важна. Гэта вельмі важна. Давайте зараз ось, ну ўсё ж такі лялькі ёсць і пачнем можа ўжо з Вольгі, таму што ну яе прынцэса па ўсім відаць. Ну прынцэса павінна ісці тут наперадзе. Гэта мы прасілі прынесці сваіх любімых. Так, гэта одна з маіх любімых. Нельга казаць, што вось одна любімая, Ну, а другая безумоўна. нелюбімая. Гэта прынцэса. Ну,
Усё бачна, што ж казаць. Прыгожая, вельмі прыгожая лялька. А яшчэ адна моя любімая, гэта сабачка Соня, якую усе ведаюць, ну, спадзяюсь, усе ведаюць. І якая дала мне магчымасць па-іншаму, ну, як-то на сябе паглядзець, адчуваць сябе. Якім чынам? Яна такая вёрткая, такая жвавая, а я больш такая павольная, і таму нам прыйшлося шмат папрацаваць, каб мы злучыліся адразу, каб получылася у нас, А ёсць атрымалася розніца вось калі у вас жывёлы і калі вось нават чалавек, ну як вобраз чалавека, вось ёсць розніца, як граць гэтую ролю? Да не, Не, тое ж самае. Нема. Гэта ж таксама характар чалавека, таму чаму? Не, такой розніцы няма. Ну, только там она скажет, чего ты? Толькі там, тут, калі што, я гаўкаю, а тут крычу і тупаю ножкамі. Як сапраўдныя прынцэсы. Як сапраўдная прынцэса. Ольга, як вось так, ну, калі паглядзець, ну, на сайце ж ёсць інфармацыя, ролі, а глядзіш, і там першай ролі прынцэса. І потым так ніжэй, і так цётка Шая. А потым раз і зноў Тинталер, цётка. Просто ад прынцэсы да цёткі вось гэты шлях. Ну, моя першая роля гэта кот у брэменскіх музыках, куды мяне быў ввод зроблен. А вось таму, калі я ўжо дайшла да больш характарных роляў, возрастных, то гэта цікава. Увогуле гэта ўсё цікава. Цікава, калі табе даюць ролю, которую, ну, спачатку ты нават не ведаеш, как да яе даступіцца, падступіцца, што рабіць, як рабіць, чаму. І калі яно пачынаецца пакрыху, паціху, разам з рэжысёрам, разам са сваімі партнёрамі, то так, калі штосьці атрымліваецца, гэта вельмі прыемна. Ну, прыемна, калі ты калі б у мяне былі адні коцікі да і прынцэсы, здаецца, я б засумавала вельмі. А так, вось... И Шая. Да, Шая, цётка у Тимиталлер, увогуле, мне вельмі спадабаецца. Там усё так... Ну, а калі зноў-такі, вось хто прыходзіць ужо на ролю прынцэсы, ну, ўсё, адабралі, скінулі з гэтага трона. Як на гэта? Ну, ёсць такое, каб падказваць, вось, ну, роля тая ж, спектакль той самы, ну, падказаць моладзі, што... Ой, ну, вельмі хочацца. Бывае, што хочацца. Але трэба так зрабіць... Таму што могуць і таму там маладыя. Не, таму што можна збіць, а не трэба перашкаджаць. Ёсць рэжысёр. Гэта ўласны пошук кожнага. Да, і ёсць рэжысёр. Ён скажа, як трэба і што трэба. Мы ўсе розныя людзі, таму кожны будзе падыходзіць па-свойму к ролі. І трэба так... Калі спросяць, падкажам. Не, лепей не перашкаджаць. Ну, гэта маё ўласнае. Марыя каго з сабой Гэта прывяла? жырафа. Са спектакля прэм'ернага «Насарог і жырафа». Вось, гэта моя арыстакратка. Моя мілая, добрая арыстакратка. Гэта любімы персанаж на сённяшні дзень? Ну, напэўна. Ну, я не ведаю. Насамрэч, вельмі цяжка казаць, хто любімы. Ты спектакль граеш, і ты яго любіш. На другі дзень ты граеш другі спектакль, любіш яго. Тут, ну, Якая выбіраць. летуценніца, Маша. Вось, а дзяўчына моя, ну яна просто, яна жывая такая. Можа, ад гэтага яна мне больш падабаецца за другіх лялек. Вось, яна такая. Ну і характар такі, яна такая дзяўчына сапраўдная. Астатнія там, хто-то жвавы, хто-то капрызны, да? Як Вольга кажа. А тут у мяне такая, яна пра любоў, такая пра сяброўства, романтычная, арыстакратычная. Ну, складана ёй у гэтым свеце. Складана мне з ёй. А вось у яе шыя так апускаецца ўніз, так? А вось калі вы яе можаце дастаць, І атрымліваецца карова. А, не, я думаю, калі апусціць. А вось калі яна дастае шыю, гэта якая эмоцыя? Вось што яна? Зацікавілася за... Калі шыя прападае, дзеці, конечно, они там, ну, у них шок. У мяне таксама. А калі яна абратна, ну, з'яўляецца, яны апладысменты, звычайна. Хто тут кажа пра любоў? Ну, там гэта ўсё, канешне, па спектаклю, там яны там нам так сопереживают. Дети кажут,
Ну. Калі шыю доўга. Паламалася. У них шок просто, они, а як гэта, што гэта? Ну вось, глядзі, Ваня, а вось тры чалавекі з лялькамі, я так разумею, ну як рэжысёры, да, яны без лялек, у іх вось лялек. Яны кіруюцца рэжысёрамі. Ну вось яшчэ адна лялька засталася. Олега, ён ужо са шматлікімі прыходзіў да нас. Ну так, моя Гэта зноў любимая такі са лялька спектакля «Носорог і жирафа». Да, так само з гэтага спектакля. Моя любимая лялька гэта марыянетка. Ну, я ўжо не прыносіў марыянетка. Чаму я прынёс гэтую ляльку? Гэта крайняя, кажуць, лялька апошняга спектакля, якую як ажывіў, да? Пачаў хадзіць. Я нават прапанаваў бы вам папробаваць вот хадзіць узяць яе, паспрабаваць. Хто? Ну ты паспрабуй, я уже калісьці Да, можна сходзіць? Вот схадзі. справа в том, что Пойду прогуляюсь. оживляешь ляльку. Так, вот, что вот, робить? Вот возьми вот Так, тут. это не хвостик. Не, возьми Взял. вот тут возьми. А вот это вот так, пальчик кап Куды? Во, вот так, кап А, нажимал. всё. Ну, во, кап нажимал. Тихо. Да, ходите, вот, тихо. говорите. И вот. И пошел. начинай. И теперь мы можем разговаривать. Нет, так ты ж ходи, слухай. Так а як ходить? Во, ходить. А. Во. Ну, ходи, давай. Не что Во, с ногами у яе. Во, не что с ногами. Так вот это треба. Вот это- Вот треба. Я вчора накатався на ровери, ноги не Ну, ходять. вот же, видишь, вот тут можно так и ноги поломать, и что. Вот гэта всё як у вот житті. гэта ёсць. Ты оживляешь ляльку, як малое дитя. Починаешь ходить, починаешь размовлять, починаешь приспосабливаться, як працуешь. Слухаць, Знаходзіш характар, як, хто яна, як, што. Ну, вось гэта складаная праца, якая потым выліваецца ў спектакль. Ну, і гэта тады, ну, ты бачыш сваю працу, што калі А можна атрымліваеш. попросіць што-небудзь даработаць майстра ў лялькі, каб вось яна нешта рабіла, чаго не запланавалі, так? Конечно, адразу, калі вырабляюцца лялькі, потым прыходзіш, тут быў курок, вот так, не, говорю, так Незручна. ён перарабіў па-іншаму, як незручна. І вот так амаль што крылы мы рабілі, а потым я думаю, ага, мне ж трэба хадзіць Важная птушка ж, да? Да, важная птушка, таму мы зрабілі такі, ну, да, вот тут ён ходзіць ён уже ходзіць, размаўляе вот так, ну, да, купом плюс акентум плюс C2 Потом есть такая, и что треба раство. попасть И такую лекцию голосом читать. в куклу. Да, Есть да. такое. Да, Каб і голос, ты каб глядзіш гэта яна люстэрка, гаварыла. які манеры, што ты чытаеш пра гэтага, пра марабу, і кажуць, ну, вось. Вывучылі колькі там яйкі ў іх? Усяго, не, ну, чым харчуюцца? паводзіны, як яны крычаць, як яны, ну, вот ад гэтага характара яшчэ ж у п'есе там сваё ёсць, ну, так нешта дадаеш, ну, тады ўжо атрымліваецца. Вось. А я просто хацеў запытацца, што, Ваня, калі мы прыходзілі ў ляльку, вось рыхтаваліся да здымак, нас Ольга Маханькова правяла ў рэпетыцыйную залу, памятаеш? І там была вось Вольга. Ну так не вельмі задаволены былі, конечно, што мы туды зайшлі. Ну мы уваліліся так. Ну такія, зайшлі тут, Бесцеремонна. ну. Так было. Ну як ёсць, ну Ну, як выбачайце, ёсць, да. так. А глядзіце, вось гэтая зала, і я так разумею, што вы можаце там нават, ну, калі чалавек адзін як драматычны акцёр, ён можа, ну, дзе заўгодна, да? З лялькай таксама вы можаце адзін на адзін застацца і рэпетыцыю праводзіць Ну, асобна. конечно, і вельмі часта так бывае, што ў гэтай зале там ёсць люстэрка, мы працуем якраз вось глядзім, што можа лялька, што мы можам дадаць, чаго нам, ну, не хапае. Вось, і нават там сяброў просім, падыдзі, паглядзі, можа мы штосьці не бачым. Таму такое, А ну, потым все падышлі, усе сказалі, што не так. Ну, конечно, і дорадчыка такое ўжо- бывае, кажуць, не, лепей так зрабі не па-іншаму. Вось это Ну і праз люстэрка вельмі зручна папасці ў гэтую маску, і ў так куклу. падабраць. Як яна кажа, а які ў нее такі голас. Ты стаіш, падбіраеш праз люстэрка. Потому што так цяжка. У мяне ёсць пытанне да Міхася, таму што мы прадставілі на пачатку як рэжысёра-пастаноўшчыка, але калісьці яшчэ была такая прыстаўка акцёр, я памятаю. Ну,
шмат гадоў таму. І усе акцёры сёння Нам з фан-клубу лялькамі написали просто. так пішуць. Запытайцеся, чаму толькі рэжысёры і нават на сцэне не бачна зараз? Чему не бачно? Бачно. Не, ну не так, Ну, ну не уже так, больше як, режиссерскую, такі уже аскетизм, ну, сышоў спектаклі, ну, застануся, але все ж таки уже актерская. Ну, 5 гадоў рэжысёр, это ж і я не удзельнічаю у новых пастаноўках, таму старыя спектаклі ёсць, я іх іграю, а новыя ад мяне ўжо. А у новых і сам ролі сабе не даеш. А я не разумею, як гэта можна ставіць спектакль і у ім жа іграць. Я вот не разумею. Ну гэта не гісторыя пра кіно, што зараз У і кіно вельмі актёр, і часта. рэжысёр. Ну, І прадзюсар, і наколькі я ведаю кіно, бяруць дублёра, ён у кадры робіць тое, што трэба, і сам рэжысёр ідёт, і потом паўтарае. Он по кадру глядзіць, так, усё добра, я вось так пройдуся, идет туда и делает то же самое. А у театры, а як гэта? я не ведаю нават. Я ведаю толькі Станіслава Железкіна, які сам працаваў у сваіх спектаклях. Ну, я не спытаў яго, як ён гэта робіць. Зараз паламаў просто картинку, разумееш, буду Ну, глядзець некую кіно, ілюзію, тут так. нейкі другі, там іншы мужик пайшоў. Це ж не ён. Ну, всё. Гэта азначае, што немагчыма паставіць спектакль, калі не бачыш яго са стараны, а удзельнічаеш там, так? Каб гэта добра атрымалася. Ну зараз я разумею, калі Моя вы патлумачылі, думка, я не ведаю, так. як гэта здымаецца сапраўды. Моя думка гэта так. Ну, я не ведаю, як гэта зрабіць. Ну, яшчэ падчас святкавання 35-годдзя мы ведаем, што былі ўзнагароджаны артысты. Вось, Вольгу Лазебну віншуем. Там нейкі такі сур'ёзны, амаль што ордэн. Амаль што. Амаль што ордэн далі ад Міністэрства культуры. Вось наколькі ўвогуле для акцёра, які паглыблены ў творчы сапраўды працэс, наколькі патрэбны і важны гэтыя ўзнагароды? Ну, як прызнанне ці, ну слухайце, ну добра, ну ёсць і ёсць. Пашлі далі там на рэпетыцыю. І не заходзьце да мяне ў залу, калі Ну, такія ўзнагароды, гэта, ну, па-перш, вельмі нечакана. Ну, ты працуеш, а тут яшчэ і ўзнагароды даюць. Вось, ну, не ведаю, ну, напэўна. Не, ну, гэта прыемна, можа, больш маім родным яшчэ, чым, вось, ну, во, не проста так. О, нагода пасядзець, сустрэцца. Так, ну, так. Не, ну мне здаецца, што ўзнагарода на кшталту заслужанага артыста гэта, конечно, мне здаецца, вот калі глядач прыходзіць і кажа, вот тут заслужаны, то хороший театр, тут заслужаны, тут народны, ну як? А Ой, калі все спектакль добры просто будзе. артысты, ну так що ж яны там артысты? Не, ну так мы договоримся, что тут заслуженных нема, не пойдем. Ну, глядач вельмі на гэта рэагуе, таму што Сапраўды, і сёння таксама Да. рэагуе. Мне казалася, што гэта засталося больш так Нет. уже. Гэта працуе на нейкі нет, імідж. ну, пачакайце, а што, Оскара адмянілі? Ніхто не адмяняў. Але адносіны да яго вельмі змяніліся. Вось, напрыклад, апошняя цырымонія ўжо кажуць, што не ўсе нават даглядзелі яе, не змаглі Не, я глядзець. разумею, но просто там же за гэтым нешта і конечно. далей ідзе, калі яго Аўтарытэт ганарары нейкі другія, такі. все іншыя. Все роўна, я кажу, Японія свае ўзнагароды, нас свае, не трэба казаць, што яны там дрэнныя ці благія, не ведаю. Ну, яны такія, якія ёсць, мне здаецца. Мне здаецца, пакуль іх ніхто, калісьці тады, калі была перабудова, прасілі, што адмяніць. Ну, не ведалі, а як? А як вот узнагародзіць таго чалавека ці таго за там такія ролі? Ну, як Смоктуноўскі, ну, он вылучаўся просто. Быў геніальны акцёр. Ну, трэба ж нешта, народны артыст Савецкага Саюза. Ну, чаму не? Ну што, у нас ёсць, мы ўжо казалі пра тое, што калі мы не памыляемся, гэта Гэта той самы фрагмент Так, Вольгі Міханьковай. Мы зараз развітваемся з Міхасём і з Машай. З Машай мы яшчэ сустрэнемся у фінале. У нас яшчэ дадаюцца госці. Вам дзякуй. І зараз глядзім, як мы спадзяемся Вольгу Міханькову.
Babe, don't try to go. My heart is thinking and the shore just won't wait. It's strange. You couldn't see in my way. Hey, now go. I prayed for you to fall. The spark has died and now you're just too late. A shame you're knocking at the wrong gate. Hey, go home. Come what may, I won't give away my love. Diamond rings and Chevrolet. My love. Aces high and cigarette. My love. Making all like Hollywood. My love. No way you see me grow. Like a shark, I'll be ripping you apart and celebrate. With lots of champagne, you caught me on the wrong day. Now you know. Come what may, I won't give away my love. Ну што ж, сябры, да нас далучыліся яшчэ госці. Гэта Дар'я Зімніцкая, Добрый день. актрыса, і Дзяніс Кальянаў, які працуе ў тэатры год. Так, Так? добрый день. І ўжо добры дзень, вечар, неважна. І ўжо ёсць галоўная роля. Так, Як так атрымалася? Віктор Ігнатович, ну, можа, вы патлумачыць, як малады зусім. Слухайце, тут сядзяць ужо такія сур'ёзныя людзі. Да, тут галоўную ролю прыйшоў такі маладзенькі. Мы спецыяльна нават аддзялілі так Дзяніса, каб чаго-небудзь не... Ну, раптам што паляціць. Не, ну як? Ну, повинен быть молодый герой. И он пришел, и я подумал, чему не он. И почалися репетиции, почалися тяжко, як завсёды. Тяжко? Да, конечно, завсёды тяжко. А кому больше тяжко было, Денис? ну я думаю, мне, конечно. Актерам. Даша показывает нам. Ну, да. Не, разумеете, ну як тяжко. Ну, это ж праца. Ну, знаете, ну, каб нешта зрабіць, трэба намагчыся. Калі не будешь намагацца, я не думаю, што нешта атрымаецца. Разумеете, калі ты пачынаеш працаваць над спектаклем, ну, колькі там паўгода ці што, ну, ты сябе, з гэтым матэрыялам жывеш, ты нават не слухаеш нікога, ты ў гэтым матэрыяле, ты гэта робіш, а потым нешта вынік. Калі гэтага не будзе спектакль. Рэжысёр павінен знаць усё, в сэнсе, вот, чаму ён зрабіў гэта, чаму крок, чаму назад, чаму ён такі. И там идет такая детальная размова. Вот, как мы казали, зерно роли, задача роли, сквозное действие роли. Все это определяется. Иначе это познание философии этого спектакля, чему он такие.
Коли все робіть як однольково, то вони будуть однолькові. Чому там определяє себе жанр, стиль спектакля. А коли так, то буде одно і те ж. Дзяні, з ким ви прийшли сьогодні? Это, З любим. это Янка, мой, собственно, герой спектакля. Ён «Ох, нейкі и такі золотая сумны табакерка». ці сур'ёзны, не разумею. Я сам... Ці ў задуменні такім ён. Я сам задаюсь этим вопросом уже которое время. А Ну давайте да. одразу скажем, что гэта со спектакля «Ох и золотая «Ох, и золотая табакерка». табакерка», правильно. Я, честно говоря, Ён зараз нават на вас глядзіць так странно. он на всех странно глядит. Хто ви? Да. І що вам усім треба тут? Что я здесь делаю, это не мой спектакль. Ну вам як у гэтым спектаклі падабаецца? То есть гэта для вашай кар'еры па сутнасці першая сур'ёзная праца, так? І потым ужо праз, я не ведаю, колькі дзесяткаў год, калі вас будуць пытацца, вы будзеце распавядаць пра гэты спектакль. Вось Да. што зараз вы можаце пра яго сказаць? Это, Потым можна будзе параўнаць. так как это моя первая главная роль, это мой первый, грубо говоря, серьезный шаг на сцену. Очень тяжело мне давалась эта роль и дается до сих пор. До сих пор я в поисках, до сих пор ищу его настоящего, каким он должен быть. Не знаю, говорят, что вроде неплохо вышло. Очень на это надеюсь. А што вы, Мама моя. А што вы скончылі, дзе вы навучаліся? Я закончил Витебский государственный колледж культуры и искусств Так. на актерском мастерстве. І вас навучалі, вось, як гэта правільна сказаць, не кіраваць, а Водить. вадзіць. У нас... Не было ж, так? Да, нас учили, но это было не... Как бы это был факультет. Факультатив. Простите, Ничего. факультатив, да. Кукловождение, которое вел у нас Кукловождение. Александр Леонидович Маханьков Маханьков. и ведет Всё. до сих пор в Привітання колледже. Александру Махайкову. Да, привитание. Вот. И, собственно, через него и также Сергея Николаевича Толкача я познакомился с Лялькой, и они, так сказать, были моими проводниками в этот мир. Вот. А вось цікаво, ну вось адразу год папрацаваў ужо ў галоўнай ролі. Ці кожны акцёр, калі прыходзіць, Даша, адразу, да, так? Ну. Вось прыходзіць і адразу хочацца так, ну давайте, мне галоўную ролю. Ці наадварот, ну, хочацца спачатку адсядзецца недзе на другім плане, там, Познаёмиться, ну, поназирать. пакуль там, Не, да. ну страшно просто, это же просто человеческие чувства. Ну, Заклюют когда же потом впервые этой, да? куда-то приходишь, ну хочется ж присмотреться, осмотреться, да, что-то понять, а потом уже, ты ж никуда не залетаешь сразу. Поэтому я думаю, что всем, когда кто где, когда начинал, наверное, страшно сразу вот так вот в полыми раз и бросили в главную роль. Ну, давай, покажи нам, а мы все, Дениска, что ты можешь, что ты сделаешь? А И ну со не всех было сторон. так. Не, ну мы смеялись, конечно, с него. По-доброму. Ну, потроллить так добренько можно Да, было, поэтому, да? конечно, Как и ну, вот зараз. Виктор Игнатьевич говорит, сложная постановка. Ну да, возможно, где-то. Но при этом было очень весело. Ну, Табаков сказал, что театр это веселенькое дело. Ну, Я ему верю. З ким ви прийшли? Ось хто я там? притащила своего медведя выгулять. А, Вы знаете, это медвежонок из Умки, я его очень сильно люблю. Вот, и он очень скучает, его выгуливают в основном только летом почему-то. Я не знаю, хотя он северный товарищ. Вот, ну, вывела на прогулку. Вот, думаю, намекну, может быть, Ну, вы так зритель подобные, захочет ну, вот. увидеть нас на сцене. Да, он прекрасен, он прекрасен. Он, конечно, очень тяжелый, но по сравнению со своими друзьями, например, там, Тимкой и мамой, он, конечно, мал в весе, скажем так. Но когда весь спектакль ты его держишь, он, она, да, конечно... ну, Он из цельного цельный, дерева да. сделан, да, он А. точеный из цельного дерева, Резной. поэтому, ну, очень...
интересный такой ход. Все ожидали плюшевых медвежат в Умке, а у нас такой суровый арктический, да, северный мир с такими... Але такі уже милые. куколами. Да, он очень милый. А вось не цяжка у фізічным плане вось біцепс, трыцепс, калі У трэба меня трымаць много на... и трицепсов, и бицепсов. Тяжко. Но тяжко. Да. Небяспечная Даша. Ну а раньше же это же вообще была профессия. Ну вот я помню, когда в университете нас на первый курс кукольников набирали, нам устроили наши педагоги посвящение в кукольники. Это еще у Киеве. Да, да. И вот я помню, наш мастер, он загнал нас на всех на сцену и попросил повторить. Мы, горбатые уроды, поступили в кукловоды, будем в куколки играть, нас за ширмой не видать. А вы пришли такие, мы же такие все классные были, молодые, 17 лет, а нам говорят, вы горбатые уроды, мы такие, у-у-у. Ну, повторили, естественно. А почему так было? Потому что раньше все спектакли были ширмовые, все ходили перекосы, все спина. Сейчас, спасибо, Ну, хоть, идешь ну, по просто городу, ручки сразу башню, болят. ой, это лялиш, не Да, да, так, а их и видели так, потому что плечо вверх, бедро вверх, все перекос. А сейчас только трицепсы, бицепсы нормально. С этим можно смириться. Со слёзамі стало Калі прасцей. уже сказали, ну давай. Не, Не. пацяг. Калі уже сказала Даша про посвячэнне там у студэнцтве было, ці ёсць такое, ну вось тут да ўсіх пытанне. Ну вось прыйшоў Дзяніс малады. Ну нешта ж, напэўна, няўжо няма ўжо тых традыцый, калі прыходзіць нехта новы, ну нейкія розыгрышы, нейкі вось такі абрад, традыцыя, ну вось. Шкло ў абутку, цвікі, я не ведаю. Я думаю, это именно во время постановок как раз и спектаклей и получается. Ну, то есть там подтрунивают, например. Тот же дядя Юра безумно любит Франков подтрунивать, да, и вот как раз... Напрыклад, ён сёння павінен быў прыйсці, але не прыйшоў. Вот тут он подшутил как раз. Зноў. Ну, Но вот вы представьте себе постановку на табакерка, в которой участвуют дядя Юра и Макарский. Как вы думаете, много шуток было над Денисом? я думаю, что это просто поток, да? Это был сплошной поток, вот оно и посвящение было. А Денис складана было? Ну, тому что, ну, а дядя Юра можаш яшчэ вельмі сур'ёзным выглядам гэта ўсё рабіць. І не разумееш, ці І не разумееш, жарт патрулівае, гэта ці што? трэба ўжо Мне нужно заходить. было привыкнуть, но надо отдать дяде Юре должное, он очень мягко со мной обошелся, так скажем. Ну, гэта гледзячы па тым, як з іншымі было, да? Ну, я тогда, по слухам, но в целом очень дядю Юру уважаю, люблю, он мне только помогал, вот. Мешали мы. Своим присутствием. Все ж таки правду кажуць, што людзі дабрэюць з цягам часу, з Да? опытам. Памятаеш, мы дядю Юру сустрэлі, мы сказали, ой, Юра, Прывітанне, не, ідзіце ўсё, ідзіце, мне туды, а вам туды. Гэта мы яго пыталіся запрасіць. Спрабавалі. Ну, як бачыце, спроба няўдалая была. Але вось ёсць такія нешта, я не ведаю, за 35 год нейкія байкі, розыгрышы, якія вось, ну, яны дагэтуль жывуць, і вось кожны, хто прыходзіць, і кожнаму абавязкова гэтую байку там распавядаюць. У нас была ну, зараз другая редакция «Попелушки». Первая редакция «Попелушки», там у нас был камин. И у нас был такий особливий розыгрыш. Як тільки новий ці монтировщик, ці актер приходить, там треба було виносити камін. А ми робили, він не дуже тяжкий, але ми туди ті піскаті тих железних грузів наложимо. І ось спектакль починається, треба виносити камін, і чуємо такий... Все, пошел, а треба ж тихонечко, у тембры тихонечко поставить. И только чую, о, все, пошел, все нормально. Ну вот такие были. Вот мне як дошло, ну не ведаю. Завсёды все одно у трупу приймаєш людей і хочеться підказати, коли це треба, коли кому треба некий підказ. Все равно у нашу сім'ю всі приходили, таких не було. А ось питання до більш опитних і дорослих. Ви сиходите, ось та атмосфера, Даша, куди? Где? Не я. Ви сиходите та атмосфера? Было шмат вось таго. Зараз, мне кажется, неяк менш. Хутка жыцця так змяняецца, што ўжо вы не праводзіце столькі часу ў тэатры, як раней. І ўжо не жывёце ў тых грымёрках, я не ведаю, 24/7, як было раней.
Нічому. Вот Я живу. Якраз от зараз такой, який час був до падрыхтоўкі до свята, Нічого нікуди не якраз ділося. так само, так і було, нічого не змянилося. А зараз наадварот складаней. Спектаклі міняються, треба репетировать, треба, нічого складано, увесь час складано було. Ольга, а вось паміж кім больш спаборніцтва? Паміж дзяўчатамі ці паміж хлапцамі? Ну вось як у вас гэта адбываецца? Вось і пытанне. Ну, Конечно, паміж дзяўчатамі. Вось, Бачите, я режиссер. Вось, ён бачыць, ведаю. А и у мужиков все всегда Хлопцы, проще. а что там? Конечно. Може, Какое вони просто не спаборництво? показують. пачакайце, Даша, наколькі проста? Як вы А, рашаеце? ну пришли, поздоровались, и И все пошли очень працаваць. хорошо, да. А у вас? Потім повіталися. Повіталися, да. Да. Ну, може, яны просто не паказваюць гэта, як усё мужчыны, ўсё ў сабе, не выносіць на публіку, не Да нет, это все Что все-таки перажываюць унутры, нормально. зарабляюць сабе гэты сардэчна-сасудзістыя. Ну вось эмоцыямі, а калі мы кажам все ж таки пра розыгрышы, хто больш да гэтага прыдатны і хто больш, ну скажем так, ну шаліць, як ёсць? Вось дзяўчаты ці... Да? А вы потым, ну што іх там? Не. Разам парагатаць? Разам парагатаць, гэта мы вельмі любім. Не, ну есть хлопцы у нас, якія з гумором по житті. Ну тому і гумор гэта... Прозвішча, Олег. Ну як, у нас і Саша... З Юрієм Адамовичем розібрали. Ну, і Саша Маханьков з гумором, а асабліва Макарський з гумором, Женя Гусев, ну... Так. Макарскага мне вельмі было нечакана побачыць у ролі, ну вось, рэпчык чытаць. Ну, так это уже не першы раз. Это рэпер. Это уже гадоў колькі, гадоў 5, напэўна, гэта яны толькі зрабілі, толькі што без Морозова, як Морозова ў сакрэце. Но таму рабілі яны ўжо. Ансамбль ГМО. ГМО, все намалёвана. А як ён... Гэта абрэвіатура? Гусев, Макарский и она. И она. Она? Она. Это Маринка. Маринка, знову і табе прывітаю, Маринка. И она. Мне вось цікава, а зараз ходзяць чуткі па горадзе, горад толькі пра гэта і гудзіць, што Дзянісу хутка відаць войска. Страна зовет. Ну так можа калі так атрымаецца, ну усялякія выпадкі бываюць, калі так атрымаецца, ці вернешся ты, Дзяніс, зноў у тэатр і працягнеш, ну вось, кар'еру акцёра-лялечніка? Ну, нават не столькі нам, відаць, цікава. Нет, на самом деле... Не, у вочы. Вся труппа знает мой ответ. Мне очень здесь нравится. Я полюбил и Витебск, и ляльку очень сильно, и всех людей вокруг меня. Да, Даша? Я не хлущу. Правда, я таких талантливых, добрых, умных людей не собирал себя вокруг никогда, несмотря на все, что... сами собрались. Да, и я очень надеюсь, что я вернусь. Мне хочется вернуться. Не знаю, как сложится жизнь, не люблю загадывать вперед, но... Очень Може і не треба буде нікуди, я ще почекаю. Вот, может, надеюсь, не треба. Все спадзяемся на тое, што ён вернется. Одну рэч хочу патлумачыць. Дзяніс, вы дзе нарадзіліся? Я родился в Нижнем Новгороде в России. Вось. А спектаклі у лялькі ўсе на беларускай мове? Так, ляльцы по-беларуску, а у Нижнем Новгороде, ну, наўрад ці. У Нижнем Новгороде я ніколі не ведаў пра беларускую мову. Ай, ты жумачка. Вернется все. Родный. Ну что ж, наш час Я ведаючы Горьковский театр, Нижний Новгород, это есть Горький. Думаю, что ему там подаваться не будет.
Там люди працують, да, там люди працують по 40 год і не сыходять. Яны толькі за ширмы, толькі ширма, ніхто не выходзіць из-за ширмы. Я ведаю рэжысёраў, я ведаю труппу, там студенты Это вот ты, про яких мы казали, да? Евстигнеева называется театральная. И они все не остаются в городе, они все отъезжают. Потому что вот так, там працы Тады нет. вернусь. Будем чакаць. Так, ну у нас что? Ну, Все, у нас скончыўся час. Не, давай мы спочатку поглядзім афішу, а потім розвітаємося уже по Так чоловічу. зробимо. Ну, А зараз ми сюди, а потім і афіша, потім почуваємо. афіша. Давайте разом поглядім афішу, а Ну, потім добре, уже... так і зробимо. Давай. Кинотеатр «Мир» представляет мультипликационную комедию «Кролик Питер 2». Начало показов в 9:10, 11:05, 15:15, 17:10, 19:05 и 21:00. Витебский областной методический центр народного творчества приглашает на персональную выставку мастера народных промыслов Ольги Загвоздовой «По одежде встречают». В экспозиции представлены народные костюмы. В коллекцию вошло более 10 нарядов, а также платки и свадебные головные уборы. Выставка работает с 9 часов. Центр культуры «Витебск» приглашает на выставку вышитых картин «Весенний перезвон». Представлены работы участников клуба любителей вышивки «Волшебная нить». Выставка открыта с 9 часов. Ну што ж, сябры, вось ужо якраз час развітвацца. Дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі. Мы віншуем вас з юбілеем. Прыйдзем на новыя і старыя таксама спектаклі, да? Ну і зараз нам застаецца толькі пабачыць музычны нумар, таму што Марыя Кавалёва, як мы і абяцалі, яна вернецца да нас. І зараз будзем... Все, дзякуй і глядзім разам Марыю Кавалёву. Все, ўсім нясумнага Да. вечара. До побачення. Калі ласка.